Вітаю вас! Ранак, а значыцца, прыспеў час сустракацца, каб распачаць новую вандроўку па нашай краіне. Мэта па-ранейшаму пачэсная – адшукаць і занатаваць для нашчадкаў культурныя здабыткі нашага народа. Рушым наперад у мінулае. Наш накірунак Віцебшчына, але пакуль маршрут пралягае праз нацыянальны парк Нарачанскі. Не маглі мы не прыпыніцца ля прыгожага возера Мястра. Тым больш, што пра яго існуе багата цікавых фактаў і міфаў. У 15 стагоддзі на востраве возера Мястра быў пабудаваны замак. Валодала ім каралева, пра якую казалі, што была яна чараўніцай. З дапамогаю пудовага залатога ідала з дыямантавымі вачыма лячыла каралева людзей ад цяжкіх хваробаў, уваскрашала мёртвых і нават загаварыла тутэйшую мясцовасць ад змеяў. А ў самім горадзе Мядзел захаваўся найпрыгажэйшы помнік архітэктуры – касцёл Найсвяцейшай Маткі Боскай Шкаплернай. Сама ж зямля Мядзельская малая радзіма такіх слынных людзей, як заслужаны работнік культуры БССР Паўліна Мядзёлка, краязнаўца Іван Драўніцкі, саліст тэатра оперы і балета Уладзімір Каўрус, народная артыстка Марыя Захарэвіч, народны паэт БССР Максім Танк і мноства іншых. Девочки, здравствуйте. Привет! Здравствуйте! Рад вас очень сильно видеть. Мы тоже вас. Надеюсь, сегодня мы зажжем. Сделаем бомбу. Все, поехали. Дай-ка сел, батька, косел я. Дай-ка сел, соловья. Мінуў час, і мы сустракаемся ўжо тут, у сталічнай студыі. Мэты ранейшыя. Узгадайце акалічнасці нашага фальклорнага падарожжа і да таго ж стварыць новае музычнае аздабленне для аднае з пачутых песень. Апошнім сёння зоймуцца наш аранжыроўшчык Артём Кондратюк і дзявочы гурт «Мілкі». «Мілкі» – гурт, створаны пераможцам Еўрабачання 2009 Александром Рыбаком. Аснова рэпертуару – вядомыя народныя песні ў сучаснай апрацоўцы. Гурт актыўна гастралюе, бярэ ўдзел у тэлевізійных шоу, фестывалях, здымае відэакліпы. А ў цёмным лесе рано, мядзведзь рыкае, мядзведзь рыкае. Прыпыняемся ў вёсцы вузла Мядзельскага раёна. Чаму? Таму што ніколі не чулі і не бачылі абрад масляк. Вось і будзем знаёміцца разам. А дзе ж таўкачы? Трэба ж прынесці таўкачы. Маланя, вон яна ўжо дзеці, таўкачы нясе. Ужо нясе. Эй, мае таўкачыкі, эй, мае губовыя, да работы гатовыя, да работы гатовыя. Бярыце, жанчынкі, ды добра таўчыце. А пад гаем, гаем, гаем зеляненьким, там орала дзяўчыначка волікам сырненьким, там орала дзяўчыначка волікам сырненьким. Воликом сивеньким, там орала дівчиночка воликом сивеньким. Орала черную земельку, засияла, запахала свои колобеньки, засияла, запахала свои колобеньки.
не рвать. Рвала я, нарвала, захотела сесть. Мусі у казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Мусі у казак да дзяўчынкі слончык прынесці. Ой, рана, ой, рана, ой, рана, Сядзела, захацела укрыцца. Мусі у казак да дзяўчыны сам прытуліцца. Мусі у казак да дзяўчыны сам прытуліцца. А пад гаем, гаем, гаем зеляненькім, там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Там дзяўчына з казаком рвалі калапенькі. Як не шкадалі, на пэўны час я мушу вярнуць вас з мінулага ў сапраўднасць, дзе тут, у студыі гуказапісу, акурат на вашых вачах адбываецца трансфармацыя народнай песні. З імпэтам і натхненнем над гэтым працуюць Артём Кондратюк і гурт «Мілкі». Паназіраем. Роман косіць, Ганка вяжа, Кацярына заграбая, Грицька воли напаїв, Ганна воду тягала. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на коніку вертіться, Грицю шапка до лица, люблю Гриця малайца. Все отлично, замечательно. Давай еще раз на улыбки и с настроением. Робім прыпынак у паставах Віцебскай вобласці. Тут мы не маглі абмінуць увагаю вось гэты адметны палац, які некалі належаў магнацкаму роду Тызенгаузаў. Многія прадстаўнікі гэтага роду славіліся як вядомыя навукоўцы, асветнікі і рэфарматары. Напрыклад, у гэтым іх палацы былі заснаваныя выдатная карцінная галерэя, бібліятэка і нават арніталагічны музей. Будаваць жа палац яны пачалі ў 1788 годзе, а завершылі толькі ў першай палове 19 стагоддзя. Нагадаю, што ранак мы сустракаем у паставах, як нам распавялі тутэйшыя жыхары па легендзе, некалі менавіта па гэтым канале граф Тызенгаус праплываў са свайго маёнтка ў касцёл. Рада перепелка, что лето дождала. Наша господиня, что же это пожала? У вёсцы Гута на Пастаўшчыне нам пашчасціла занатаваць тутэйшыя пакроўскія вячоркі, у тым ліку даўнішнюю гульню «Яшчур». А давайте цяпер у яшчура пагуляем. А хто ж яшчурам будзе, хто хэнці мае? Ну, напэўна ж, Саша, ён і самы смешны, ды камедыянт неблагі. Сядзіць сабе яшчар, гэй нам, гэй, на залатым крэсле, гэй нам, гэй, на шчаслівым месце, гэй нам, гэй, яшчар зямлю точыць, гэй нам, гэй, жаніцеся хочыць, гэй нам, гэй. Шо, а зараз будете цудаваць, вянок выкупляць? Яшчар, панок, отдай вянок, што я пляла, як я цвіла, ручки, ножки мозолила, свайго вяночка не зносила. А ты сходи, поцалуй Стёпку, я ж апекся з ім як трэба. Ой,
рада, не пойду домой. Тут заночую, журбы не почую, не пойду домой. Буду ночевать под белой березой, буду ночевать. Под белой березой буду ночевать. Ой, рада, рада, рада перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, рада, буду проклинать мужа у дорозе, свекровь на порозе, буду проклинать. Ды загби Божа, мужа пирогами, свекровь кублинами. Мужа пирогами, свекровь кублинами. Ой, рада, рада, рада перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, рада, рада перепелка, что лето дождала. Ой, рада, рада наша господыня, что жито пожала. Ой, рада, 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 что лето дождала. Ой, рада, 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 что жито пожала. Ой, рада, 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 что лето дождала. Ой, рада, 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 что жито пожала. Бярым тайм-аут і вяртаемся з аддаленых куткоў краіны ў сталіцу. Нагадаю, што ў студыі гуказапісу адбываецца рэінкарнацыя старажытнай народнай песні. Варта завітаць у студыю да Артёма Кондратюка і гурта «Мілкі». Что-нибудь в проигрышах атмосферные кричалки были делать? Там Да, что-нибудь поделаешь такое. что-нибудь. Потом станете вдвоем, так, чисто... Просто у меня на мозг ничего не пришло, если честно. Что тут кроме «ух» можно сделать? Ну, будет музыка играть, пока что-нибудь поимпровизируй. Что получается, это так. Ой, приди третью неделю. Стоп. Не могу. Все, у меня несмыкание жесткое. Чао. Чаго, бо не распетые. Давайте еще раз. Соловею саду тёк да тёк, канареечка. Мы не маглі абмінуць увагаю памежную вёску Лынтупы. І вось тут, на самом уездзе, сустрэўся нам будынак касцёла, які быў пабудаваны ў 1911 годзе.
Гэты храм асацыіруецца з двума Андрэямі – святым апосталам Андрэем і святым Андрэем Баболей. Аднак афіцыйна фігуруе першая назва. Драўляны касцёл быў узведзены ў Лунтупах у 1459 годзе. Новы ж сучасны манументальны мураваны збудавалі пасля таго, як стары згарэў. А яшчэ тут у Лунтупах захаваўся невялічкі, але вельмі прыгожы палацава-паркавы комплекс. У склад сядзібнага комплексу ў вёсцы Лунтупы ўваходзяць невялікі палац, які з'яўляецца цэнтральным будынкам усяго комплексу, адміністрацыйны корпус, цікавая вежа, якая служыла ў гаспадарчых мэтах, але выглядае так, быццам з'яўляецца сярэднявечнай абароннай вежай. У ёй нават ёсць байніцы, мноства гаспадарчых пабудоваў, арачных мастоў і фрагменты парку са штучнымі вадаёмамі і невялікімі каналамі. Рушым далей. Гасцінна сустрэлі нас у вёсцы Квасоўка. Тут пацікавімся даўнішнім абрадам улазіны. Домовик, домовик, не заставайся ў старой хаце, ідзі з намі ў нашу новую хату. Няхай табе будзе каша смачная, хлеб, соль і парадак вечны. Гаспадар бацюхна, прыходзь да мяне ў госці, хлеб, соль есці, ды маю кароўку песціць. Ну а зараз вы, шановныя сябры, дарагія нашыя госці, заходзьце ў нашу хату, ды хлебам нашым частуйцеся. Дякую вялікі. Дарыце, калі ласка, хто кавалак, хто два, хто колькі можа. Ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, дай зашлися до кубки. Ой, на горы два дубки, дай зашлися до кубки. Мы на горы два дубки, мы на горы два дубки, мы на горы два дубки, ой, на горы два дубки, ой, на горы два дубки, присушлися до кубки. Ой, на горы два дубки, присушлися до кубки. Ветер в дубах хистает, ветер в дубах хистает, ветер в дубах хистает, хлопец девку пытает. Ой, девчина, чия ты, ой, девчина, чия ты, ой, девчина, чия ты, чи пойдешь ты гулять? Ой, девчина, чия ты, чи пойдешь ты гулять? Чи пойдешь ты, чи пойдешь ты, чи пойдешь ты гулять? Не питайся, чия я, не питайся, чия я, не питайся, чия я, выйдешь ты и выйду я. А я батька один сын, а я батька один сын, а я батька один сын, погулял бы хоть бы с кем. А я батька один сын, погулял бы хоть бы с кем. Гулял бы, хоть бы с кем, гулял бы с кем. Ой, на горы
тебе для смыкания нужно распеться? Да, разочек. Хорошо. Что-нибудь поговоришь в проигрышах? Конечно. Хорошо, замечательно. Поехали. Ой, это я уже... Роман ходить з ганка в'яже, Катерина заграбає. Грицька волина паїв, Ганна воду тягала. Ой, мама, люблю Гриця, Гриць на коніку вертиться, Грицю шапка до лица, люблю Гриця малеця. Девочки, спасибо. Все было великолепно. До новых встреч. Сёння, па маіх адчуваннях, мы ўдала павандравалі і ў сапраўднасці, і ў мінулым. За гэты час дзяўчаты з гурта «Мілкі» пад пільным наглядам аранжыроўшчыка Артёма Кандрацюка нанова стварылі даўнішнюю жартоўную песню. Будзем разам ацэньваць вынік іх супольнай працы, слухаем «Дый касіў бацька» і, натуральна, сустракаемся праз тыдзень. Нас чакае падарожжа ў запруддзе Глыбоцкага раёна. Убачым фрагмент вясельнага абрада пад інтрыгуючай назвай «Ваўчыха». Не палохайцеся, будзе цікава. Чакаю. Дай касе